Гэты паэт не стаў знакамітым, і жыццё яго было непрацяглым. Але мне пашчасціла сустракацца з ім асабіста і нават разам парыбаліць. А роўна 20 гадоў таму ён напісаў вось гэты верш. Дзмітрый Казюля. Успаміны. Снежань сёлета без снега, як увосені калісьці. Парк стары, нібыта з лега, складзены з галін без лісця. Ля ракі, рука аб руку, два туманных сілуэта рушаць па пустынным бруку, успамінаючы пра лета. Берасклетавыя зоркі, ды зялёныя хваіны, ды каліны водар горкі абуджаюць успаміны. У бясконцым карагодзе мары, гукі, фарбы, людзі, можа, аб мінулым годзе, можа, пра вясну, што будзе.